Адкрыцці могуць здарыцца кожны дзень, у любы момант, у тым ліку адкрыцці археалагічныя. Мястэчка Мір, асабліва Мірскі замак, належаць да добра вывучаных археалагічных аб'ектаў. Тым не менш, у 2016 годзе быў адкрыты новы помнік, сядзіба, дакладней дом ці палац Радзівілаў, збудаваны яшчэ ў канцы 16 пачатку 17 стагоддзя, які дабудоўваўся і перабудоўваўся пазней ажно да 19 стагоддзя. На месцы знаходкі некалькі сезонаў праводзяцца археалагічныя раскопкі, якія адкрываюць не толькі падмуркі і канструкцыю будынка, але прыносяць новыя цікавыя артэфакты. Мястэчка Мір, а ў новы час гэтае паселішча ў дакументах часам называлася горадам, хіба самае знакамітае мястэчка краіны. Найперш дзякуючы замку, які перажыў войны, адносна добра захаваўся, камуністы не паспелі да канца зруйнаваць. Доўга вялася рэстаўрацыя, адноўлены ўрэшце ўжо ў незалежнай Беларусі. Адноўлены замак уключаны ў спіс святовай спадчыны ЮНЕСКА і сёння з'яўляецца адным найбольш папулярных турыстычных аб'ектаў Беларусі. Усё адбудавана, вычышчана, вылізана як у замку, так і ў наваколлі. Вялікія паркінгі, рынак, у замку, акрамя музея, гатэль і рэстаран. Замак і ваколіцы даволі інтэнсіўна і доўга капалі археолагі, найперш Олег Трусаў. Мне неаднойчы даводзілася браць удзел у ягоных экспедыцыях, здавалася б, выкапана практычна ўсё. Звонку, па перыметры вакол сценаў, шурфамі прарэзаныя валы, на падворку знойдзена ўсё, што магчыма. Але, аказваецца, бліжэйшая ваколіца можа яшчэ прынесці неспадзянкі. Што за цікавыя аб'екты знойдзены каля Мірскага замка в апошнія некалькі гадоў? Як яны называюцца, адкуль яны паходзяць? Чаму іх знайшлі толькі цяпер, праз дзесяткі гадоў пасля пачатку даследаванняў археолагамі і гісторыкамі? А што кажуць інвентары, акты? Пагаворым пра ўсё на месцы і кіруемся ў Мірскі замак. Мірскі замак быў пабудаваны ў пачатку 16 стагоддзя на месцы даўняй феадальнай сядзібы двара. Замак паставіў прадстаўнік вядомага на той час, але нешчаслівага роду магнатаў Іллінічаў. Мяркуецца, што такі прадстаўнічы мураваны замак быў патрэбны Юры Іллінічу, каб атрымаць тытул графа свяшчэннай рымскай імперіі германскай нацыі. Хоць замак быў недабудаваны, але тытул атрымаць удалося. Аднак неўзабаве род Іллінічаў перасекся з-за адсутнасці нашчадкаў мужчынскага полу. І маёнтак Мір разам з замкам перайшоў да пекуна апошняга Іллініча Радзівіла. Мясцовая лінія Радзівілаў на той час ужо выбрала сваёй галоўнай рэзідэнцыяй недалёкі Нясвіж, а Мір для іх стаў проста яшчэ адной сядзібай, дзе яны не так часта з'яўляліся. Тым не менш, Радзівіла не занядбалі ні замак, ні мястэчка. У замку былі праведзеныя грунтоўныя будаўнічыя працы, пастаўлены палац і аформлены ягоныя інтэр'еры. Новая аблічча набыла ваколіца. Вакол замка былі ўзведзены земляныя ўмацаванні, валы з бастыёнамі, дадаткова яшчэ ўзмоцненыя равамі. Разбіты новы італьянскі парк, куды гаспадары маглі выходзіць проста з палаца па адмыслова збудаваным мастку. У 2016 годзе нечаканым адкрыццём сталі раскопкі, фактычна разборка руінаў дома апошніх уладальнікаў замка Святаполк Мірскіх, збудаванага пад канец 19 стагоддзя. Археолог з Інстытута гісторыі Акадэміі навук Беларусі Ірына Ганецкая адкрыла на гэтым месцы нашмат старэйшую пабудову, менавіта ні многа ні мала будынак канца 16 пачатку 17 стагоддзяў. Гэта значыць тых часоў, калі новыя гаспадары Міра Радзівілы рабілі дабудову і грунтоўную перабудову Мірскага замка і яго ваколіцаў. Раскопкі пад кіраўніцтвам Ірыны Ганецкай працягнуліся ў 2017 і 2018 годах.
Беларускія мястэчкі неацэнны аб'ект для археолагаў. Іх даследаванні раскопкі пачаліся, што праўда, даволі даўно, яшчэ ў пачатку 80-х гадоў мінулага стагоддзя, але праводзяцца вельмі рэдка, нерэгулярна, эпізадычна. Вот першы былі Міхал Чарняўскі, Зянон Пазняк, яшчэ ў пачатку 80-х, потым я да іх далучыўся. І да гэтага часу яны даследаваны вельмі слаба. Узят, напрыклад, мястэчка Мір. Тут некалькі гадоў я праводзіў раскопкі, знойдзены вельмі цікавыя аб'екты, все 4 брамы 16-17 стагоддзя збудаваны праз Радзівілаў, фундаменты, падмуркі гэтых брамаў. Знойдзена сядзіба ганчара 17 стагоддзя з кафельнай печкай на вышыню больш метра. Знойдзены 2 манетных скарба, вот тут недалёка, там, дзе намацана першая пляма першага паселішча ў Міры. Але гэта вельмі мала. Адзінае, што дзякуючы досведу некалькі гадоў раскопак у Міры, я, напрыклад, магу, прыехаўшы ў туповае беларускае мястэчка старажытнае, якое існуе ад 15 стагоддзя прынамсі, без всякіх разведак, без свідравінаў адразу паказаць мясціны, дзе будзе найлепшы культурны слой і найцікавейшыя знаходкі. Гэта менавіта дзякуючы раскопкам у Міры. Але і зараз у Міры здавалася б добра выкапаным, не сумняваюся, што тут нас чакаюць пад зямлёй неспадзянкі, калі археолагі сюды дабяруцца. І нават у Мірскім замку, які даследаваны непараўнальна лепш за само мястэчка. Там ускрыта вся паверхня вакол замка. На паверхні замкавага двара былі закладзены вялікія раскопы, але і зараз магчымыя адкрыцці і не абы якога часу, а нават 16 стагоддзя. Пра раскоп каля Мірскага замка нам раскажа аўтар адкрыцця Ірына Ганецкая, кандыдат гістарычных навук. Ірына, это вот все раскапана за 3 гады? Так, калі мы сюды прыйшлі, то ўсяго гэтага не было. Тут быў проста вялікая такая гара зямлі, па якой раслі велізарныя дрэвы, вот як мы можам там на заднім плане бачыць. Нас запрасілі пачысціць разваліны палаца канца 19 стагоддзя. 2 тыдні мы чысцілі. І гэта вылілася? А потым зразумелі, што той палац стаяў на рэштках значна больш ранняга палаца. Я памятаю, весь час гісторыкі казалі, што тут, вот далёка ад замка, это такая гаспадарчая частка, фальварак. Ці гэта так? Я гляджу па тых мурах, это не выглядае, што толькі гаспадарчыя былі пабудовы. Ну, то, што гаспадарчыя былі адназначна, бо сапраўды это фальварак, замір'е, які і ў пісьмовых крыніцах згадваецца. Але проста, як высветлілася, быў не толькі фальварак, быў яшчэ і палац, прычым палац, дзе жылі не проста там нейкія службовыя асобы. Это па знаходках, так? Да, па знаходках, а менавіта гаспадары, таму што знаходкі ўсе вышэйшага класа, і яны абсалютна аналагічныя таму, што мы бачылі пры раскопках на замку. Это вельмі дарагі венецианскі шкляны посуд. Работнікі ім не маглі карыстацца? Не, канешне, это дорага каштавала. А печы паліхромныя былі? Печы паліхромныя, зялёныя, геральдычныя, рейнскі посуд, будаўнічыя матэрыялы, будаўнічая тэхніка, печы. Усё гэта абсалютна аналагічнае і сінхроннае з будаўнічай актыўнасцю на замку. Вот то, што мы бачым, гэта некалькі стагоддзяў будаўніцтва, вельмі разнастайнага, ад 15 до 19. Ну, скажем, мураванае будаўніцтва, это дакладна часоў Мікалая Радзівіла-Сіроткі, это мяжа 16-17 стагоддзя, то есть апошнія гады 16, а першыя гады 17 стагоддзя. Это адназначна, вот то, што мы вот тут вот можам бачыць, частка это вот тых часоў. З великапамернай цэглы такой. З великапамернай цэглы, да, з вялікімі камянямі ў падмурках, з магутнымі сценамі, прычым нават унутраныя сцены былі магутныя. У другой палове 17 стагоддзя пасля вайны разбуральнай прыбудавалі яшчэ такую ж частку, палац быў павялічаны ў 2 разы. А ў канцы 19 стагоддзя Святаполк Мірскі нарасцілі яшчэ адзін паверх і трошку вот пашырылі ў цэнтральнай частцы пры рызаліце. Весь час гаворыцца, што Сіротка там будаваў у замку палац рэзідэнцыя. Як это, на твою думку, можна ўзаемазвязаць? Палац Сіроткі там і ў 500 метрах палац тут асобны. Вот на маю думку, вельмі проста можна звязаць, бо там увесь час, ну, па-першае, будаўнічыя работы, па-другое, паспрабуй ацяпляць памяшканні ў замку. Грамадныя такія. І няўтульна, калі ты асабліва прыязджаеш з сям'ёй, значна прасцей і ўтульней спыніцца ў асобным жылым доме.
Этой палац он функционировал увесь час, потому что печи периодически змянялись, и мы это бачим. Сярод адходаў шмат створак ад вустрыц знайшлі. Ясна, што такі від харчавання, Не для слугаў. да, ён быў, конечно, доступны мало кому. Поэтому сумненняў няма. І вельмі просто это было Зразумеў. утульне. Больш таго, вот паўночнае крыло, яно як бы такое служебнае, частка, магчыма, кухня, тут такія вот службовыя памяшканні. А вот паўднёвае крыло и центральное – это была парадная часть, потому что уздоўж сцены периодично стояли колонны. И мы просочили. Іра, можна так сказаць, дело. што палац у замку это больш рэпрэзентацыя, палац тут гэта жыллё Радзівілаў. Так. І, канешне, находак шмат. Вельмі шмат. Паглядзім іх. Ірына, а вот тут вот находки, которые вот на сённяшні дзень найбольш цікавыя знойдзены, так? Ну, это увогуле звычайны як бы для резиденции статусной такой, але З гербам уладальнікаў. для мяне, напрыклад, не цікавы, да. Ну вот самая такая як бы яскравы доказ таго, што у гэтай вот резиденції жылі гаспадары міра, так вот Радзівілы. Вот геральдычныя кафлі, потому что не рабілі для кагосьці, печи со своим гербом. Это уже 17 стагоддзя, так? Это 17 стагоддзя, А да. вот бачу фрагмент гаршковай кафлі. Да, это вот ранейшая. И причем яна цікава тым, что Праразны упрыгожаны, да, стены, потому что яна ставилась дном до печи и открытой часткой на покой. Вот вырашили таким чином упрыгожить. Короночка. Вельмі цікава, да. Причем цікава, што яе знайшлі пад адным з падмуркаў драўляных пабудоў. Самага верха печы. Да, она стояла на самом версе печи, причем по центре, а сбоку были нижайшие, уже такие больше резные. И так само по всей вероятности датуется не до концом 16-го. Любимая керамика расписная, малюваная, маёліковая. З гэтых талерак не ели, а их развешивали на стенах. Есть некалькі фрагментаў, яны нехай сабе дробныя рейнскай керамікі, але это самы пачатак 17 стагоддзя. Калі мы говорим про столовый набор, то вот відэльца мы пакуль не знайшлі, а вось ножик, як я думаю, это столовый ножик, бо ён такі невялікі і меў касцяныя накладкі на тронку, і яны арнаментаваны разьбой. Вось, і вот як бачым, ён цэлы. Адзінае, што трошку сагнуты. Вот пачысціцца будзе вельмі выдатны артефакт для экспазіцыі музея. Карацей, па ўсіх гэтых находках відаць, што капала фальварак, а адкрыла палац. Пакуль археолагі не трымалі ў свае рукі прыборы для глыбіннага сканавання культурнага слою без неабходнасці яго раскопвання, заўсёды могуць здарыцца нечаканыя адкрыцці, як, напрыклад, у Егіпце, у даліне цароў, калі пад нейкай хаткай выпадкова адкрылі ўваход у пахавальную камеру Тутанхамона. Здавалася б, нічога новага нас у мірскім замку ўжо не чакае. Памятаю, як наша экспедыцыя ў некалькі дзесяткаў чалавек капалі тут з года ў год. Знашлі нават ямкі ад слупоў моста 17 стагоддзя, якія Радзівілы перакінулі проста з замкавага палаца ў італьянскі сад. Дарэчы, на тым самым месцы мост і адноўлены. Але будаўнічыя працы натыкнуліся на парэшткі ні многа ні мала каля замкавага палацу Радзівілаў. Можа быць, дакладней было б сказаць дом, але да прозвішча Радзівіл пасуе толькі палац. І больш маштабныя археалагічныя даследаванні адкрылі новыя цікавыя дэталі яго устрою, планіроўкі, якія немагчыма аднавіць ніякімі інвентарамі. Здаецца, гэтае адкрыццё дае новую перспектыву турыстыкі ў мірскім замку. Пасля адбудаванага, выхалашчанага, вылізанага замку з яго музіфікаванымі пакоямі, ліфтам, гатэлем, рэстаранам, наведнікам няблага было б паказаць па кантрасту руіны, але пры гэтым гэты руіны абсалютна аўтэнтычныя.